Радзіма пачынаецца з жанчыны. Свято-Мікольскі манастыр, 17 стагоддзе, Магілёўская вобласць, горад Магілёў. Свято-Мікольскі жаночы манастыр. Царква святога Мікалая ў Магілёве – цэнтральная пабудова комплекса Свята-Мікольскага жаночага манастыра, была ўзведзеная ў 1669 па 1672 годах у стылі магілёўскага барока. Гэтая надзвычай арыгінальная школа дойлідства ўзнікла ў выніку сінтэзу ўсходніх і заходніх плыняў, іх спалучэння з мясцовымі мастацкімі традыцыямі. Асобую каштоўнасць уяўляе ўнутранае ўбранства і чатырох'ярусны разны іканастас, зроблены мясцовымі майстрамі ў тым жа 17 стагоддзі. Дзякуй за ўвагу, сябры! Да новых сустрэч!